Гэтыя белыя ружавашчокія чарвячкі гнездавалі ў яго ўнутры, часам трапляючы вонкі разам з ягонымі слязьмі і слюной. Малюткія стварэнні, быў абалонку закуты ў кропелькі, што раз-пораз выпадалі з яго і заставалі на белай паверхні стала. Ён адчуваў, як унутры яны шкрабуцца праз яго, уяўляючы сваё сэрца спрэс аблепленым гэтымі неспакойнымі істотамі. Сэрца ў ячэйках і дзюрачках, як зрэшты і ныркі, напэўна. Мозгі таксама ў дзюрачках, але што ўжо тут з гэтым паробіш? Самы час для мяне распачынаць свой аповед. Цяпер мне, вядома, хацелася б, каб наогул не было пра што гаварыць, але... На стале акурат перада мной ляжыць від на жыхарства ў Нью-Бабілёне, тэрмін дзеяння якога, дарэчы, яшчэ не скончыўся. І гэта безапеляцыйна сведчыць пра адваротнае. На паржаўленым коле ад жыгулёў яшчэ тлеюць рэшткі малюткага цяпельца, але няўхільнасць халадэчы. Гукі яе голасу пакуль чуваць праз прыадчыненыя дзверы, але яны становяцца ўсё цішэйшымі і неўзабаве сціхнуць зусім. Прабач, мая ясачка, я выконваў тады галоўную ролю. Спярша здымкі праходзілі ў кітайскай рэстарацыі. Там мы сядзелі з Пэ за столікам у цэнтры залі, побач з жалезным дракончыкам, і размаўлялі пра справы. Я ведаю сабе кошт, сказаў я, нязмушана дэманструючы сваю галівудскую усмешку. Потым мы пайшлі ў суседні стрып-бар. Я пачуваўся досыць упэўненым, мне вельмі спадабалася, як я пажартаваў пра котачак. Эн доўга смяяўся і сказаў: «Ну ты даеш». Цяпер халадэча. Fallen Towers, Jerusalem, Athens, Alexandria, Vienna, London, Unreal. Вежы майго гораду руйнуюцца на ўздзіў хутка. Па ягоных ходніках чуваць перагуд. Гэта вока, яго нішто ўжо не трымае вачніцы на маім заплылым твары. Яно падае ўнутр, яно падае долу, і цяпер коціцца па вуліцах гэтага няіснага места. Вось псевдагатычны шпіль на гмаху крамы падае долу, трушыцца, ператвараецца ў гурбы смецця, ператвараецца ў пясок. Мае гнілыя папяровыя вантробы вывальваюцца вонкі, я губляюся сярод гэтых пачварных дэкарацыяў. Мае вусны варуцца. Чуюцца кроплі вады. Адзінае, што абнадзейваем. Зрэшты, заўтра зноў мае дублі. Мы здымаем вясёлае і нязмушанае кіно, гэткую маладзёвую камедыю. Мы робім яе гады 4, мо і болей. Я, Аліна і Чэсік. Мая роля падае эпізадычная, у іх лепшыя ролі. Хаця на экране мой аголены задак з'явіцца буйным планам разы 3, не меней. І мне нават давядзецца здымаць скальп з аднаго бамжа. Спадзяемся, стужка прынясе аўдыторыі просьму прыемных ім... імгненняў, ды пераканае вас у тым, што ў жыцці нямала светлых імгненняў, нямала светлых імгненняў. Вечар. Па тэлевізары ідзе баявік. За вокнамі дождж. Мая плоць спявае для мяне, як Майкл Джэксон. Якія кветкі вырастуць на гэтым рыхлым гародзе? І колькі соку высмокча з мяне тое ванітнае хараство? Мая плоць спявае для мяне. Яна цвіце, мяняючы свой колер, бы брусельская капуста. Яна пахне, яна фіялетавая, а потым бірузовая і нечакана індыга. Мая плоць паказвае мне мульцікі, і я смеюся. Яна расце, быракавая пухліна, яе пяшчотныя рукі пахнуць абрыкосам, яна абдымае мяне і цалуе ў шчочку. Колькі каштуе цэлефан з маіх вачэй? Ты плачаш, ты памерла, марскія свінкі з'елі мой снікерс. Ты адчуваеш, нібы ўсё ўжо было. Нястача любові. Чаму? Мае сасуды лопаюцца, з мяне на вонкі пырская смерць. Бы ваткі клейкі тлош, паволі цэдзіцца, сплывае долу, брудзіць усё вакол. Колькі смерці я маю сабе.
Хто вызваліць мяне ад гэтага цела смерці? Я засынаю і бачу все свае цацкі, прыклеенныя да мяне скотчам. Я падскокваю на месцы, нібы апараная курыца. Мае цацкі мне перашкаджаюць, чаруцца паміж ног, яны такія няеглыя. Хто вызваліць мяне ад гэтага цела смерці? Сык! Сык! Жывёлы, што ўнутры, такія жывёлінкі. Пап'е-машэ, але занадта шурпатыя, праз рот яны пралазяць цяжка, гарчыць бы недаспелыя хурмы. Грэх – гэта жудасны сон. Гэта сон, які яшчэ больш жудасны за рэчаіснасць. Васьмігадовую Крысціну, канешне ж, не папярэдзілі, што яны дом не ў забаве згарыць разам з усімі ягонымі жыхарамі. І яна, пасміхаючыся, заснула ў сваім утульным дзіцячым пакойчыку, лашчачы ў дрымоце ўяўнае каценя. І вось гмах, створаны з гумы, гарыць. Гараць гумовыя валасы і пальчыкі з манікюрам на пазногцях. Шыесці спіцы ўсё яшчэ працінаюць расплаўленую падгарэлую слізкасць. З шыпеннем плавяцца нашыя чыгуновыя слёзы. Метал тут перастае быць нават хутчэй, ніж выпараецца падчас крымацы тлушчу сладкіх вуснаў. Тут сканчаецца збуцвелы кожны рух. Гараць, рухаючы, спяшаючы на метро, на толпы гумовых целаў плавяцца і губляюць форму. Ім не хапіла імгнення на тое, каб усвядоміць і... Шапік, што стаяў каля прыпынку. Фірмовая крама «Сыменс», каля якой мы калісьці ўпершыню паглядзелі адно аднаму ў вочы. Усё пераўтвараецца ў адзін і бясформенны камяк. Створаны з цеплаватай азызлай клейкасці. Гумовы калабок будзе каціцца, торгае сутаргаваць дзверы, нібыта не памятаючы іх самых з вечара і зачыніў. Тое змярцвенне, калі ўсведамляеш. Сабачкі гумовыя лашацца з намі ў бясплённых пакоях, мільгаюць гірлянды, зялёныя птушкі каштуюцца толькі... Сабачкі гумовыя лашацца з намі ў бясплённых пакоях, мільгаюць гірлянды, зялёныя птушкі харчуюцца толькі газета «Известі» ў бошчы драўляны кавалак Сергея. У цемры спрадвечны забыты паяльнік, бетонныя гузі злятаюць у вырай, выстава дзіцячых плякатаў у пекле. Купы чорнай руды. Усё навокал толькі чорная руда. Сумбрыкавае святло. Руда паўсюль, спасярод яе тырчыць дзіцячая ножка. Невялічкая жоўтая плямка спасярод чорнай руды. Можа яна сапраўдная, альбо гэты бляск ёсць прыкметай Сапсаваныя лялькі, сапсаваныя лялькі, тулімся адно да аднога, дрыжым яму адно аднога папросту. Не пустэча прабела ўзніштожыць нас усё да нічога, сапсаваныя лялькі, сапсаваныя лялькі. Замест усяго гэтага нехай будзе цішыня. Божа, будзь побач са мною, калі я, врэшце, прачнуся.